Прывітанне, сябры! Сёння я хацела б паразмаўляць з вамі пра тое, як бы я пачынала вучыць ангельскую мову, да і любую замежную. Перш-наперш я бы захацела паставіць сабе сакавітае, смачнае, такое утульнае вымаўленне, каб мне хацелася прамаўляць на гэтай мове. І вымаўленне гэта не толькі якасць гука, гэта яшчэ і інтанацыі, гэта нейкія ўзоры інтанацыйныя, в якія можна патрапіць, як в дзяцінстве калісьці мы, можа быць, все гуляліся ў гэтую гульню, калі спрабавалі патрапіць у адзін тон з паласмокам. Так і ў ангельскай мове ці ў любой замежнай мове можна, яшчэ не валодаючы мовай, навучыцца патрапляць у ту інтанацыю, проста 10 разоў слухаючы адзін і той жа маленькі фрагмент, бачачы, што людзі кажуць словы, і спрабуючы патрапіць хаця б проста голасам у гэтыя ўзоры. Гэта надзвычай важна. Чаму? Таму што мы можам зразумець толькі тое, што наш апарат падрыхтаваны да прамаўлення, тое, што мы можам ужо прамовіць. І калі мы нейкі тэмп, нейкія інтанацыйныя ўзоры не здольныя прамовіць, тады і наш розум адмаўляецца гэта счытаць і зразумець. Наступны крок – гэта, вядома, дзеяслоў-звязка «быць». У любой мове ён вельмі важны, яго трэба адразу ж вывучыць і ў цяперашнім часе, разабрацца, ці ёсць іншыя розныя формы для розных асобаў, таксама ў прошлым часе і ў будучым часе. Як сказаць, яна ёсць прыгожая, ён ёсць прыгожы, мы былі маладымі, мы будзем у Парыжы, напрыклад. А пасля гэтага дастаткова вывучыць першых 30 прыметнікаў, 30 назоўнікаў, 30 дзеясловаў і вуаля, вы ўжо гатовыя пачынаць размаўляць па-ангельску. А што вас далей будзе чакаць? Вас будзе чакаць канцавы пірог ангельскай граматыкі, які, на шчасце, можна да канца цалкам з'есці. З вакабулярам усё больш цікава. Яго ніколі нельга да канца з'есці, і ён невычарпальны, але можна атрымаць вельмі шмат асалоды, прабіраючыся гэтымі сцежкамі вакабулярнымі, сустракаючы новыя ідэі, канцэпцыі, нават погляды на жыццё. Наступным крокам, канешне, будзе прадукаваць, ствараць сваю ангельскую мову. З усяго, што вы наслухаеце, начытаеце, вам трэба будзе ствараць сваю рэчаіснасць, прапісваць усё, што тычыцца вас, вашага свету, вашай працы, вашых захапленняў па-ангельску. Далучайцеся, калі ласка, да майго курсу «Ангельская з нуля» English from Scratch. Я буду радая за 21 сустрэчу з вамі засвоіць разам асновы ангельскай мовы, пасля якіх вам будзе прасцей, лягчэй, самастойна ці ў камандзе, разам са мной у групе, рухацца ў ангельшчыну і ўжо вольна плаваць і размаўляць з гэтым светам на ангельскай мове. See you soon!